Прывітанне, паважанае спадарства. Сёння 30 сакавіка 2026 года, 19 гадзін 16 хвілін па еўрапейскім часе, адпаведна па менскім часе, 20 гадзін 16 хвілін, і выбарчая камісія па выбарах у каардынацыйную раду 4-го склікання пачынае сваё чарговае адкрытае пасяджэнне. На пасяджэнні прысутнічаюць сябры камісіі Алена Жылачкіна-Жываглот, Зміцер Фурманаў, Алена Прыходзька, старшыня пасяджэння. Таксама хутка, неўзабаве да нас прыяднаецца яшчэ Пётр Маркелаў. І я хочу нагадаць, што пасяджэнне адбываецца ў прамым эфіры на канале каардынацыйнай рады. Запіс гэтага пасяджэння застанецца на канале. Пратакол пасяджэння ў друкаваным выглядзе будзе выкладзены на сайце каардынацыйнай рады. І можам пераходзіць да абвесткі парадку сённяшняга дня. На парадку дня у нас пратакол дзеянняў і адказаў на рызыкі прызнання выбараў неадбыўшыміся ці несапраўднымі, рэгламент назірання за выбарамі, анонс магчымасцяў платформы для галасавання і для размяшчэння інфармацыі выбарчых суб'ектаў, з прапановай унесці змены ў рэгламент датычна супрацы з гэтай платформы. Далей у нас на парадку дня адказ на абскарджванне спіса «Еўрапейскі выбар», бягучая сітуацыя са спісам, галасаванне па рэгістрацыі спіса «Еўрапейскі выбар», бягучая сітуацыя з колькасцю падаўшыхся спісаў і пройдзеных этапаў увогуле, выбыццё са спіса «Закон і правапарадак» кандыдата, справаздача па выбарачнай праверкі гэтага спіса і галасаванне за яго рэгістрацыю. Выбыццё са спіса «Беларусы дзеяння» таксама аднаго кандыдата падчас выбарачнай праверкі, бягучая сітуацыя з гэтым спісам. Скажыце, калі ласка, калегі, ці згодныя вы з такім парадкам пасяджэння, ці ёсць у вас заўвагі, прапановы, удакладненні? Згодна, і хочу сказаць, што дадаўся Пётр Маркелаў да нас, навучыўся. Дзякуй, прывітанне, Пётр. Тады яшчэ так фіксую, што за сёння пасяджэнне адбываецца выбарчай камісіі ў складзе 4 сябраў. Пётр Маркелаў да нас далучыўся. Пётр, калі ты зможаш відэа у сябе наладзіць, будзе вельмі файна. Дзякуй. Калі няма пытанняў да парадку дня, то можам пераходзіць на разгляданне пытанняў, менавіта ўжо ў тым парадку, як я яго абвесціла. Пачнем з пратакола дзеянняў і адказаў на рызыкі прызнання выбары неадбыўшыміся ці несапраўднымі. Складаннем гэтага дакумента займаецца Алена Жываглот. То, Алена, я предоставляю слово цябе, калі ласка. Распавядзі, што гэта за дакумент, навошта ён патрэбны, і на якім этапе стварэння і абмеркавання ён знаходзіцца. Прывітанне, я не буду ўжо зачытваць увесь дакумент, то бок гэта дакумент драфт, які я склала для таго, каб калегі азнаёміліся, калегі выбарчай камісіі падрыхтавалі заўвагі да абмеркавання, то бок гэта не рашэнне, гэта зараз дакумент на абмеркаванне. Гэта важна. У чым сутнасць гэтага дакумента, навошта ён? У нашым рэгламенце, я маю на ўвазе рэгламент працы выбарчай камісіі, нават ёсць пункт 22, які прадугледжвае, што камісія можа прыпыніць выбарчы працэс або прызнаць выбары несапраўднымі, але нідзе не канкрэтызавана, пры якіх менавіта абставінах і па якіх крытэрыях, пры якіх сітуацыях выбары могуць быць прызнаныя несапраўднымі ці неадбыўшыміся выбарамі. І дзеля гэтага мы вырашылі, што нам трэба зарэгуляваць такія сітуацыі. Значыцца, першае, што я прапаную, не ўсё буду па пунктах.
Першая сітуацыя, калі выбары не адбыліся, гэта тэхнічная канстатацыя. Мне падаецца, што калі галасаванне не змагло адбыцца або завяршыцца, і, напрыклад, платформа для галасавання была недаступная на працягу, тут мы можам абмяркоўваць, у нас 168 гадзін, і, напрыклад, на працягу 48 гадзінаў са 168 гадзін, якія ёсць для галасавання выбаршчыкамі, платформа не працавала. Гэта, на мой погляд, можа быць сітуацыяй, пры якой выбары не адбыліся, прызнаны не адбыўшымися. Мы разумеем кантэкст, у якім адбываюцца гэтыя выбары, напрыклад, адключэнне інтэрнэту ў Беларусі, DDoS-атакі, тэхнічныя збоі, то бок гэта рэалістычныя сцэнарыі, пры якіх можа стацца, не хочам, каб гэта не было, але можа стацца, што платформа не працуе. Другі скоп гэта калі выбары могуць быць прызнаныя несапраўднымі, калі галасаванне адбылося, але выяўлены парушэнні, якія ставяць пад сумнеў вынікі. Парушэнне таямніцы галасавання, узлом платформы, масавай фальсіфікацыі, незаконнае ўмяшальніцтва ў працу камісіі, то бок галасаванне прайшло, але мы ставім пад сумнеў сапраўднасць вынікаў гэтага галасавання, ну і выбараў увогуле. Важна, што я прапаную прынцып прапарцыянальнасці, так его трэба сказаць, то бок прызнанне выбараў такімі, што не адбыліся ці несапраўднымі, гэта ўжо крайняя мера. І дакумент, які я прапаную, мусіць абавязваць камісію спачатку разгледзець менш радыкальныя сродкі, падоўжыць тэрмін галасавання, напрыклад, правесці паўторнае галасаванне, напрыклад. І толькі калі гэта немагчыма, то прымаецца рашэнне аб прызнанні выбараў несапраўднымі. І таксама, што яшчэ важна, што могуць быць сітуацыі, якія таксама не прадугледжаны палажэннем аб выбарах, якія склала Каардынацыйная рада трэцяга склікання, што калі на выбары зарэгістраваўся толькі адзін выбарчы суб'ект. Гэта ўжо мы бачым, што не наш кейс. Мы сёння будзем казаць па агенце пра то, колькі зарэгістраваных, але ўвогуле такі дакумент мусіць рэгуляваць такія сітуацыі, калі на выбары зарэгістраваўся толькі адзін выбарчы суб'ект. Маё меркаванне, што ў такім выпадку няма канкурэнцыі, значыць, няма выбару ў сэнсе, у якім гэта акрэслена ў палажэнні. Ну і думаю, што такі дакумент мусіць прадугледжваць, што гэта падстава прызнаць выбары не адбыўшымися. І апошняя сітуацыя, мы бачым, што зарэгістраваны спіскі, але я вызначаю гэта ў дакуменце, у гэтым драфтавым тэксце, што калі па выніках размеркавання мандатаў абраных дэлегатаў менш за 80, то гэта не падстава для адмены вынікаў, і Каардынацыйная рада проста фармуецца ў меншым складзе. Гэта дыскусійнае пытанне, на мой погляд, то бок можа быць так, мы ведаем гэты метад, бар'ер, які мы маем, калі выбарчы суб'ект набраў менш за 3% галасоў ад усіх выбаршчыкаў, то на яго не распаўсюджваецца мандаты. То бок можа стацца так, што у нас 5 выбарчых суб'ектаў мы зарэгістравалі, але ўсе выбаршчыкі прагаласавалі за адзін, напрыклад, у якім 15 асоб у гэтым спісе, то бок у нас будзе неразмеркаваных 65 галасоў, 65 мандатаў. Гэта дыскусійнае пытанне, гэта важна. Паўтаруся, што зараз дакумент на абмеркаванні, то бок мы ўжо разумеем, што нам патрэбен такі дакумент, каб апісаць працэдуры і сітуацыі, пры якіх выбары будуць прызнаны несапраўднымі. Мы яго абмяркоўваем, ну а далей будзем галасаваць і спадзяюся, што на гэтым тыдні мы прагаласуем і падзелімся ўжо вынікам па гэтым дакуменце і гэтым дакументам. Дзякуй. Дзякую, Лена. У мяне гэтую руку падымала, па-першае, там Пётр яго выбіла з трансляцыі, калі ласка запусціць яго, то у мяне вось гэта была галоўная заўвага. Ну, у прынцыпе, што ты сказала, далучаюся да таго, што Лена сказала, дакумент таксама патрэбны, і як мы бачым зараз нават і
з агульнага інфармацыйнага фона, які ствараецца навакол выбараў, то гэты дакумент вельмі актуальны і патрэбны ўсім, так? І тым, хто бярэ ўдзел у выбарчай кампаніі, то і тым, хто праводзіць, і нават тым, хто назірае за гэтым працэсам звонку, то мы, я спадзяюся, на гэтым тыдні гэты дакумент зафіналім, прымем і ўжо, канешне ж, публікуем у канчатковым выглядзе. Таму дзякуй за такую слушную і актуальную прапанову і за гэту працу над дакументам. Калегі, скажыце, калі ласка, ці ёсць у вас што дадаць да таго, што сказала Алена, разважаць, удакладніць ці спытаць? Не, няма. Няма. Дзякуй, тады можам рухацца далей і пераходзім да другога пытання. Гэта рэгламент назірання за выбарамі. Тут я таксама анансую тое, што рэгламент ужо складзены як дакумент, і ён у нас стаіць на галасаванне у нашым працоўным чаце. То бок, я думаю, што за сёння ўжо галасаванне скончыцца, і мы таксама яго апублікуем ужо ў гатовым выглядзе. Гэта дакумент рэгулюе узаемадзеянне камісіі з назіральнікамі. Там прапісана, хто можа быць назіральнікамі, на якіх умовах, у якія тэрміны і як. Ну і адпаведна, гэта такі працоўны тэхнічны рэгулюючы дакумент, які дапаможа і камісіі, і тым, хто будзе назіраць за гэтымі выбарамі, таксама рэгуляваць і разумець свае дзеянні, магчымасці і паўнамоцтвы. Ці ёсць у каго, калегі, пытанні ці удакладненні па гэтым дакуменце? Не, няма. Я ўжо прагаласавала. Няма. Все, няма. Тады зафіналім тым, што мы прымем гэты дакумент і таксама выкладзем у адкрыты доступ, апублікуем. І вось, дарэчы, тут мы пераходзім да трэцяга пытання, і яно акурат узаемазвязана і з папярэднімі двума, таму што апошні тыдзень сайт Каардынацыйнай рады перажываў вельмі моцную DDoS-атаку, і ён быў недасяжны, і быў ён недасяжны акурат у той самы момант, калі ён быў вельмі патрэбны для карыстання выбарчым суб'ектам. То бок, спісы падаваліся, кандыдаты падаваліся, і людзі не маглі знайсці неабходную інфармацыю, якая абавязана быць у іх у дасяжнасці. Як мы выходзілі з гэтага становішча? Пётр Маркелаў стварыў аператыўна асобны Google дыск, на які выклаў асноўныя дакументы, якія патрэбны выбарчым спісам і кандыдатаў выбарчых спісаў, як то палажэнне о выбарах, рэгламент камісіі і іншыя такія асноўныя нашыя дакументы для таго, каб людзі маглі з імі азнаёміцца, і гэта спасылка перадавалася уручную. Такія, канешне, сабе мыльцы, але дзякуй, Пётр, што і Алена, таму што хутка адрэагавалі і стварылі такую замену у момант, калі яна была вельмі неабходная. Паралельна з гэтым, калі мы пабачылі, што вось адбываюцца такія рэчы, і мы усвядомліваем, што гэта, я думаю, не апошняя DDoS-атака, мы звярнуліся да каманды Паўла Лібера з пытаннем, ці могуць яны нам нейкім чынам дапамагчы у тым, каб была нейкая такая бяспечная прастора, дзе бы Каардынацыйная рада і выбарчая камісія маглі б размяшчаць сваю інфармацыю і свае дакументы. І такая прастора ёсць. Павел Лібер ствараў яе адмыслова для выбарчых суб'ектаў. Вось, і зараз я анансую, што гэта такое. Гэта прастора, гэта называецца «Тры сланы». Гэта такі workspace, дзе размешчаны ўжо зараз, там ёсць адмысловая пляцоўка, дзе размешчаны дакументы Каардынацыйнай рады. Там таксама будуць дублявацца, то бок гэта не замест сайта Каардынацыйнай рады, а разам з сайтам, як альтэрнатыва, больш бяспечная і устойлівая.
Там будуць дублявацца таксама ўсе бягучыя дакументы выбарчай камісіі, і там для кожнага зарэгістраванага выбарчага суб'екта будзе створана адмысловае месца, дзе выбарчы суб'ект можа размясціць сваю ўласную інфармацыю. Усё, што тычыцца вас, паважаныя выбарчыя суб'екты, любая ваша інфармацыя, агітацыйная, інфармацыйная, палітычная, якая заўгодна, ўсё, што вы палічыце вартым пра сябе распавесці выбаршчыкам, вы зможаце там размясціць. Калі мы ўжо будзем мець зарэгістраваныя спісы, то выбарчая камісія накіруе зарэгістраваным лідарам зарэгістраваных спісаў спасылкі на тое, як камунікаваць з гэтай платформай і як размяшчацца там. То проста па-першае, анансую, што такая магчымасць есть, паважаныя выбарчыя суб'екты, майце на ўвазе. Па-другое, падрыхтуйцеся, выдзеліце адмысловага чалавека, які будзе ў вас гэтым займацца. Вось такая бескаштоўная магчымасць рэкламаваць сябе і размяшчаць сваю інфармацыю ў адной прасторы ёсць дзякуючы камандзе Паўла Лібера. І ў сувязі з гэтым я звяртаюся да калегаў, сябраў выбарчай камісіі з прапановай унесці змены ў рэгламент працы выбарчай камісіі і дадаць там пункт аб тым, што выбарчая камісія, апрача сайта каардынацыйнай рады, паралельна размяшчае яшчэ сваю інфармацыю, дублюе яе на вось гэтай самай платформе «Тры сланы». Таму, калегі, звяртаюся да вас з такой прапановай, калі ласка, выказвайце вашы меркаванні. Увогуле падаецца, што не абавязкова нават і ўносіць карэктыроўкі гэтыя, бо гэта план меню, што мы абавязаны, і каардынацыйная рада абавязана публікаваць. Мне падаецца, што калі нават на сваёй асабістай старонцы у Фейсбуку я ці хто-небудзь з камісіі будзе публікаваць, то бок гэта будзе ўсё ў межах рэгламенту працы, але я не супраць дадаць. Пётр, Зміцер, ці маеце вы што сказаць па гэтым пытанні? Ну, згодны з гэтай прапановай, таму тут няма чаго дадаць, в прынцыпе. Так, таксама згодны. Дзякуй, калегі. Ну, тады я зараз як асобнае пытанне на галасаванне гэта выносіць не буду. Мы вырашым гэта ў працоўным парадку. У прынцыпе, усе выказаліся і усе не супраць, то проста анансуем, што імплементуем тады яшчэ адзін такі дадатковы інструмент для асвячэння працы выбарчай камісіі і, па сутнасці, пашыраем магчымасці выбаршчыкаў і выбарчых суб'ектаў да ўдзелу і інфармавання ў гэтай выбарчай кампаніі. Тады можам пераходзіць да наступнага пытання. Гэта адказ спісу «Еўрапейскі выбар» на абскаржванне. Нагадаю, што у нас была склалася сітуацыя, калі выбарчая камісія вынесла рашэнне аб адмове ў рэгістрацыі спіса «Еўрапейскі выбар», таму што на той момант, калі ўжо па тэрмінах трэба было прымаць рашэнне, у іх заставалася невыкананая гендерная квота. Тут у гэтым месцы у нас узніклі пэўныя непаразуменні. І ўзнікла такая сітуацыя, калі спіс «Еўрапейскі выбар» накіраваў абскаржванне на гэтае рашэнне выбарчай камісіі, палічыўшы, што ім несправядліва альбо недарэчна адмовілі ў рэгістрацыі. Таму цягам некалькіх дзён на гэтую скаргу было падрыхтавана пісьмовае абскаржанне, а таксама яшчэ сёння дадаткова Алена Жываглот праводзіла кансультацыю з кіраўніцай штаба «Еўрапейскі выбар». Вось, я не буду зачытваць увесь тэкст абскаржвання, ён досыць вялікі, але мы яго даслалі ў каардынацыйную раду, ён будзе апублікаваны. Вось, а я тут прадастаўлю слова хутчэй Алене, таму што яна непасрэдна ўжывую, а не пасродкам шрифта камунікавала з людзьмі, таму, калі ласка, Лена, раскажы свае ўражанні аб тым, як што. Мне падаецца, мы дасягнулі паразумення.
І я думаю, што важна адзначыць тое, што спіс еўрапейскі выбар вельмі сур'ёзна падыходзіць да працэдур і сапраўды намагаецца працаваць у межах працэдур. Адбылося непаразуменне ў тым, што камісія кваліфікуе як запыт на зніжэнне гендернай квоты, а як разумее запыт на зніжэнне гендернай квоты выбарчы спіс. Я думаю, што гэта першае непаразуменне, якое адбылося ў нас. І тут справядліва будзе адзначыць, што палажэнне рэгулюе досыць шырока запыт на зніжэнне гендернай квоты, няма тэмплейту шаблону гэтага запыту. І ад сябе асабіста магу сказаць, што сапраўды ў тым лісце, які нам даслалі, было цяжка разгледзець там запыт на зніжэнне гендернай квоты. Тым не менш зразумела, чаму было гэта непаразуменне. Еўрапейскі выбар лічыў, што гэта і быў запыт, камісія вырашыла, што гэта было не з'яўлялася запытам. Я думаю, што гэта першае. Другое, на баку камісіі сапраўды былі, я б кваліфікавала як тэхнічныя, але размаўляючы, я разумею, што спіс наш выбарчы суб'ект не кваліфікуе гэта як тэхнічны, і гэта памылкі з боку камісіі, то бок прызнаем, была выдрукоўка там з днём нядзелі, але не было выдрукоўкі з датай. Гэта будзе ўсё апублікавана, ёсць апублікавана ў рашэнні на зварот, бо усе, хто захочуць, могуць прачытаць дасканаласці, але я хачу, каб было зафіксавана, што мы пачулі і зразумелі, адкуль узяліся гэтыя непаразуменні і чаму мы так адказалі. І думаю, што важна таксама адзначыць, што не было адрэгулявана, але аб чым мы размаўлялі з кіраўніцай штаба Алісай Рыжычэнка, про адказ не пра апеляцыю, а пра адказ на пісьмо. Думаю, што Аліса таксама слухае нас. Спасылка на пункт 7.2 была недарэчная з нашага боку, то бок працэдура так, але спасылка была недарэчная на менавіта гэты пункт палажэння. Гэта сапраўды так, гэта мы прызнаём. Тым не менш, я думаю, што важна значыць, што нягледзячы на тое, што былі непаразуменні, у пісьмовай форме, я думаю, даволі дасканала ёсць і запрос, і адказ са стараны камісіі. З усім можна азнаёміцца, то бок гэта можна падоўжыць і далей весці камунікацыю, але мне падаецца, што зараз мы ўжо на такім этапе, калі мы сапраўды можам правяраць і на этапе рэгістрацыі выбарчага спісу еўрапейскі выбар, але хіба будзе пазней яшчэ казаць пра гэта. То бок еўрапейскі выбар зараз выканаў запыт на гендерную квоту, даслаў спіс у колькасці асоб, жанчыны, мужчыны, так, каб адказаць на норму пра гендерную квоту, норму палажэння. Ну і гэта добры вынік. Было доўга, зразумела, адкуль была гэта ўся камунікацыя. Супер, што ў тэрміны вызначаныя у спіс атрымалася скарэктаваць ліст. Дзякую. Ад сябе дадам, што там узніклі непаразуменні і з маім удзелам, і калі маю камунікацыю прадстаўнікі штаба еўрапейскага выбара палічылі непрымальнай альбо некарэктнай, то я прынашу свае выбачэнні. Калі такое было, я не мела на ўвазе там нікога пакрыўдзіць ці нейкім чынам абразіць. Непаразуменне ёсць непаразуменне. Дзякую, Алена, што ты ўзялася за гэтую камунікацыю і правяла кансультацыю, і ўсё скончылася ў дадзеным выпадку станоўча. Так, спіс даслаў і замяніў чалавека. Спіс застаўся ў той жа колькасці, у якой падаваўся першапачаткова, то бок 17 чалавек. Гендерная квота там выкананая, і таксама за гэты час спіс ужо прайшоў выбарачную праверку. Яе праводзіў Зміцер Фурманаў. Таму, калі ласка, Зміцер, табе слова, скажы, калі ласка, як прайшла праверка спіса еўрапейскі выбар. Дзякую. Значыць, еўрапейскі выбар сёння была выбарчная праверка 4 чальцоў спісу, і ўсе правільна
як то неправильно, наверное. Адказалі на ўсе пытанні чек-ліста, і все адказы былі такія, як патрэбныя. Таму гэты спіс можна лічыць прашэдшым выбарачную праверку. Я просто трошки патлумачу, дзякуй, Зміцер, што правёў праверку. Я трошки патлумачу для тых, хто не разумее, што такое выбарачная праверка. Мы рандомна бярэм людзей са спісаў, альбо увогуле рандомна, альбо калі у нас ёсць нейкія, скажем, пытанні удакладніць нешта, і хтосьці сябру камісіі звязваецца з гэтым чалавекам і задае стандартныя 5 пытанняў. Гэтыя пытанні аднолькавыя для ўсіх, і пасродкам гэтых пытанняў мы вызначаем, ці сапраўды гэты чалавек, па-першае, той, кім з'яўляецца, ці добраахвотна ён ідзе ў складзе гэтага спіса, усведамляе, ён ведае пра тое, што гэта за спіс, што гэта за людзі, што ён прымае ўдзел у выбарах. Вось, таму вось Зміцер засведчыў, што 4 сябра са спіса «Еўрапейскі выбар», якія былі абраныя рандомна, там не было ніякіх пытанняў ні да кога, ну, каб там нешта удакладняць, прайшлі выбарачную праверку. Такім чынам, спіс «Еўрапейскі выбар» выканаў усе патрабаванні, і зараз я, паважаныя калегі, выношу на галасаванне пытанне па рэгістрацыі спіса «Еўрапейскі выбар». Калі ласка, галасуем за, супраць альбо устрымаўся. Прашу вас шчыра не ўстрымлівацца, нас ўсё-такі сёння 4 чалавекі, таму давайте больш канкрэтна выказваць свае меркаванні па дадзеным пытанні. І так выношу на галасаванне пытанне па рэгістрацыі спіса «Еўрапейскі выбар». Калі ласка, Алена. Зміцер. Галасую за. Пётр. Падтрымліваю. Я таксама галасую за рэгістрацыю спіса «Еўрапейскі выбар». Такім чынам, аднагалосна 4 голасы сябраў камісіі прагаласавалі за тое, каб спіс «Еўрапейскі выбар» быў зарэгістраваны. І я віншую, гэта наша першая рэгістрацыя. Віншую вас, паважаныя калегі, спіс «Еўрапейскі выбар» з тым, што першая афіцыйная рэгістрацыя спіса у нас адбылася. Спіс у складзе 17 чалавек, лідар спіса Валер Мацкевіч, кіраўніца штаба Аліса Рыжыченка. Я думаю, што зараз уже гэты спіс будзе больш галосна пра сябе ў публічнай прасторы казаць. Так, віншуем вас, паважанае спадарства. Пераходзім да наступнага пытання. Гэта бягучая сітуацыя з колькасцю падаўшыхся спісаў і пройдзеных этапаў. Значыць, зараз на бягучы момант у нас пададзеныя дакументы ад лідараў 6 спісаў. Гэта «Еўрапейскі выбар», які мы ўжо зараз зарэгістравалі. Другі спіс – гэта «Закон і правапарадак» у складзе 12 чалавек, лідар спіса Сергей Макар. Спіс «Кааліцыя Латушка і рух за свабоду» 38 чалавек, лідары Павел Латушка і Юрый Губарэвіч. Спіс «Блок беларускіх палітычных зняволеных беларусы дзеяння» 12 чалавек, лідар Юрась Зянковіч. Спіс «Аб'яднаная грамадзянская платформа» 22 чалавекі, лідар Мікалай Казлоў. І спіс «Хватит бояться» 13 чалавек, лідар Тацяна Мартынова. Усе названыя мной спісы, усе 6 спісаў на дадзены момант ужо атрымалі індывідуальныя коды для запаўнення форм кандыдатамі спісаў, то бок папярэднюю праверку такую першапачатковую прайшлі, і зараз людзі падаюцца. Некаторыя спісы ўжо амаль ужо усе падаліся, але пакуль яшчэ на стадыі падачы, і потым будзе выбарачная праверка. Але вось спіс «Закон і правапарадак». Спачатку ён падаваўся ў колькасці 13 чалавек, але цягам
падачы кандыдат под нумаром 9 са спіса выбыў, і тады камісія звярнулася да лідара спіса Сергея Макара, каб ён удакладніў спіс, і ён прыслаў новы удакладнёны спіс, і зараз гэты спіс у складзе 12 чалавек. Таксама нагадаю, што спіс закон і правапарадак афіцыйна запытваў камісію аб зніжэнні гендэрнай квоты. Дасылаў абгрунтаванне на зніжэнне гендэрнай квоты. Камісія разглядзела гэты запыт і прагаласавала і вынесла рашэнне на зніжэнне гендэрнай квоты. Таму гэта рашэнне таксама афіцыйна зараз, баюсь сказаць, апублікавана ці будзе апублікавана, але яно, канешне, будзе дасяжна. Пасля гэтага пасяджэння праверым усе дакументы, што у нас бягучыя размешчаны. Такім чынам, спіс закон і правапарадак у складзе 12 чалавек з гендэрнай квотай 20% на дадзены момант сёння праходзіў яшчэ і выбарачную праверку, якую таксама праводзіў Зміцер Фурманаў. Зміцер, калі ласка, раскажы, як адбылося гэта. Дякую. Значить, спіс закон і правопорядок была таксама сьогодні праверена частка выбарачная чальцоў і сябровак. Значить, 3 адказалі все дакладна, як трэба по чек-лісту. Адзін з іх, 4-й сябра спісу, адказаў на 4 пытання, на 5 не адказаў, але ж я паспрабаваў навадзяльнае пытанне яшчэ удакладніць, можа ён мог бы там іншы адказ зрабіць, але ж таксама не атрымалася. Але ж я лічу, што гэта не прынцыповае пытанне, і таму я думаю, што можна гэты спіс таксама зацвердзіць і падаваць на выбары. Алена, калі ласка. Мы не агучваем ні сябру, не свядома, да, і не пытанне. Не, мы можам агучыць пытанне, но імя чалавека мы дакладна агучваць не будзем, канешне. Вось, пытанні мы можам агучыць, канешне, пытанні без праблем. Гэта яны не складаюць ніякую таямніцу. Зараз, калі ласка. Не, я про пытанне, на якое не адказаў. Окей. Зміцер, калі ласка, раскажы, на якое пытанне чалавек не адказаў. Я бы все ж таки не агучваў, тому што мы тады такім чынам падрыхтуем астатнія спісы, і яны будуць ведаць, што адказваць. Таму я прапаную все ж таки гэты спіс пакінуць як ёсць, каб не ўносіць потым змены. Окей, я скажу там, каб людзі разумелі, Зміцер падрабязна справаздачу па гэтай сітуацыі выклаў у нашу групу, і мы з сябрамі камісіі яе абмеркавалі, і спачатку, былі, вось у мяне, напрыклад, было такое меркаванне, што, неяк трошкі гэта, можа, і недарэчна, што чалавек так не зусім дакладна адказвае. А потым усё-такі мы прыйшлі да высновы, што галоўнае патрабаванне гэтай выбарачнай праверкі, першае, спраўдзіць асобу чалавека, што такі чалавек існуе. Другое, што ён там паўнагадовы грамадзянін Беларусі і свядома бярэ ўдзел у гэтых выбарах. І, гэта ў даным выпадку было пацверджана. Вось, тое, што там чалавек трошкі блытаўся там дзесьці ў назве ці яшчэ што, гэта такое. Гэта, дарэчы, звярнуся да лідараў спіса, паважаныя лідары спіса. Вось адказнасць, якія людзі ў вас у спісах знаходзяцца, іх узровень іх інфармаванасці і падрыхтаванасці да гэтых выбараў і свядомасці, гэта ўсё ж такі палягае на вашай адказнасці. Камісія можа спраўдзіць асобу чалавека, яго грамадзянства, узрост, яго добраахвотны ўдзел у спісе. На гэтым нашы кампетэнцыі сканчаюцца. Мы не следчыя органы, і мы ніякіх допытаў правадзіць не будзем. Таму, калі ласка, падыходзьце свядома да інфармавання сябраў сваіх спісаў, каб людзі разумелі, што адбываецца і па якіх працэдурах. Зміцер, дзякуй вялікі за падрабязную справаздачу у гэтым кірунку. Скажыце, калі ласка, калегі, ці ёсць яшчэ заўвагі вось па справаздачы, потому што мы зараз абмяркоўвалі?
Няма. Ну, таким чынам я тады выношу на галасаванне рашэнне аб зацвярджэнні рэгістрацыі спіса закон і правапарадак у складзе 12 чалавек. Слухайце, вось зараз что-то я ўсё ж таки зайду і пагляжу, ці правільна я ўсё кажу, каб не было такой памылкі. Так, закон і правапарадак, так, дакладна, да, 12 чалавек, усё правильно. У складзе 12 чалавек. Прапаную, калегі, галасаваць за рэгістрацыю альбо супраць рэгістрацыі, хто як палічыць вартым. Калі ласка, выказвайцесь, Алена. За рэгістрацыю галасуем. Падтрымліваю за. Так, Таксама Пётр, за рэгістрацыю. Зміцер за рэгістрацыю. Я таксама галасую за рэгістрацыю спіса закон і правапарадак, таму аднагалосна 4 сябры камісіі прагаласавалі за тое, каб зарэгістраваць на бягучы момант другі спіс пад назвай закон і правапарадак. Лідар спісу Сергей Макар. Віншуем спадар Макар, віншуем кандыдаты і сябры спіса закон і правапарадак. Ваш спіс зарэгістраваны, і вам і еўрапейскаму выбару мы сёння дашлем прэзентацыю, як вы можете сябе прэзентаваць на платформе «Тры сланы» у сувязі з гэтым такім падарункам. Тады можам пераходзіць да наступнага пытання сённяшняга пасяджэння. Гэта разглядаем бягучую сітуацыю са спісам «Беларусы дзеяння». Спіс «Беларусы дзеяння» – гэта спіс былых палізняволеных, лідар спіса Юрась Зенковіч. Хочу адзначыць, што гэты спіс вельмі грунтоўна падышоў да складання дакументаў. Все ж таки не дарма спадар Зенковіч юрыст, таму што даслаў усё па асобных тэчках, усё так акуратненька падпісана. Нават у дадзеным выпадку спіс перавыканаў нават тыя патрабаванні, якія мы ўвогуле просім, каб людзі дасылалі. Ну, гэта такое адхіленне, ну, як па мне прыемнае, ўсё ж таки гэта сведчыць аб тым, што людзі насамрэч вельмі грунтоўна ставяцца і падыходзяць да арганізацыі, і гэта, ну, варта адзначыць станоўча. І кандыдаты спіса даслалі кожны ўжо свае асабістыя даныя, і Зміцер Фурманаў сёння праводзіў выбарачную учора і сёння працягваў выбарачную праверку гэтага спіса. Таму, калі ласка, Зміцер, раскажы, што там у нас па выбарачнай праверкі спіса «Беларусы дзеяння». Дзякуй. Толькі учора я дамаўляўся праводзіць праверку, а ўжо сёння праводзіў. Гэта пачатак працэсу. Ну так, значыць, было 3 праверкі выбарачных, 3 чальцоў спісу, і, значыць, адзін з іх, ну, то бок 2 прайшлі, все дасканала адказалі. Адзін з іх, значыць, сказаў, што не зможа ўдзельнічаць у выбарах, і таксама ён пацвердзіў, што перадаў свайму лідару спіса гэта паведамленне, што не зможа ўдзельнічаць, і такім чынам у спіса зараз не хапае аднаго чалавека, калі я правильно разумею, то бок ім трэба будзе замяніць свой спіс. Ну, тут у іх ёсць, дзякуй, Зміцер, так, я таксама яшчэ далучалася да гэтай камунікацыі са свайго боку, таму што мне было ліставанне са спадаром Зенковічам, і тут таксама нейкае трохі непаразуменне ўзнікла, таму што я яго папярэдзіла аб тым, што у выніку праверкі чалавек адмаўляецца па аб'ектыўных прычынах ад удзелу ў кампаніі, вось, і папрасіла спадара Зенковіча даслаць удакладнёны спіс з улікам таго, што адзін чалавек у яго выбывае. І тут вось я чакаю зараз ад спадара Зенковіча ўжо адказа, таму што ён напісаў, што можа нейкая памылка выйшла, што ўсё ж такі чалавек згодны, але тады Зміцер Фурманаў паўторна
запытаў гэтага чалавека. Мы гэта зрабілі, і я лічу вартым гэта публічна абвесціць, каб потым не было паразуменнем, што выбарчая камісія тут зрабіла нешта недакладна. Не, Зміцер паўторна звязаўся з гэтым чалавекам, паразмаўляў з ім, і гэты чалавек паўторна, уласна пацвердзіў тое, што ён не можа браць удзел у выбарах. Таму, паважаны гаспадар Зянковіч, мы просім вас, я накіравала вам ліст, і таксама яшчэ публічна просім вас улічыць гэтыя абставіны. І у вас ёсць так зараз опцыя даслаць альбо кагосьці замест гэтага чалавека, альбо проста нікога не далучаць. Такім чынам ваш спіс ніяк не пацерпіць, проста на аднаго чалавека стане менш, і гэта ніяк там ні на квоты, ні на што іншае, тэхнічнае ніяк не скажацца. Таму, калі ласка, вы абярыце той варыянт, які для вас зараз прымальны. Да 31 числа у вас, у прынцыпе, ёсць магчымасць далучыць новага чалавека, а потым ужо у вас будзе магчымасць толькі проста вылучыць чальца, і ўсё. Вось, таму пакуль мы не галасуем за рэгістрацыю гэтага спіса, таму што вось такое у нас трошкі падвешанае пытанне па астатніх сябрах спіса, і па дасланай дакументацыі пытанняў няма. Вось толькі гэтая акалічнасць. Калі ёсць, калегі, пытанні ці удакладненні па спісе беларусы дзеяння? Не, няма. Няма. Тады мы за гадзіну аператыўна і канструктыўна справіліся з усімі асноўнымі пытаннямі, якія сёння павінны былі разглядзець, і з галасаваннямі. Зарэгістравалі спісы, абвесцілі ўсе бягучыя важныя моманты. Калі штосьці ёсць у вас дадаць ці спытаць, выказвайцеся, калі ласка. Няма. Няма. Тады я дзякую сёння сябрам камісіі, якія прысутнічалі на пасяджэнні. Дзякую гледачам. Віншую яшчэ раз спісы зарэгістраваныя. Натхняю спісы, якія падаліся ўжо на тое, каб зафіналізировать, каб усе сябры спісаў даслалі свае звесткі, і мы маглі вас таксама зарэгістраваць, правесці праверку і зарэгістраваць. Калі ласка, яшчэ, паважаныя лідары спісаў, сачыце за поштай, таму што выбарчая камісія дасылае вам лісты з удакладненнямі і пытаннямі, то аператыўна адказвайце. Я думаю, гэта у нашых агульных інтарэсах. І таксама я хочу звярнуцца да тых спісаў, якія ў сродках масавай інфармацыі заяўлялі аб тым, што яны збіраюцца ісці ў каардынацыйную раду, але дагэтуль не падаліся. Не цягніце, калі ласка, да апошняга моманта, таму што вы бачыце, што адбываюцца розныя рэчы тэхнічнага, чалавечага складу, непаразуменні, што заўгодна можа ўзнікнуць. І чым больш часу для таго, каб спакойна і грунтоўна усе пытанні і недарэчнасці прапрацаваць, гэта толькі працуе на канструктыўныя вынікі. Таму, калі ласка, падавайцеся, калі вы маеце такі намер. Вось, і